Добрый день усім добрым людям. Прыехаў я ў славуты беларускі горад Полацак. Цудоўны горад, гэта такі сучасны мікрараён, але прыйшоў час мне пасілкаваць сваё аўто. Ёсць такія ў нас у Беларусі запраўкі вось гэтай канторы Эвіка. Паглядзіце, тут у нас ёсць розетка, з гэтага боку у нас GBT под сучасныя кітайскія аўто. І нам, каб зарадзіцца адсюль, трэба адмысловы кабель. І вось сёння я вырашыў папрактыкавацца. Вось набыў такі кабель цудоўны. Так, трэба яго адразу ў аўто. Ён 7 метраў, ён фірмовы. Гэта кабель фольксвагенаўскі. Ён шоў да Тігуана гібрыда у камплекце. Отлічаны на 380 вольтаў 22 кілаваты. Ўсё як тут вось і напісана. І тут, дарэчы, будзе тарыф больш таннейшы, чым на хуткаснай зарадцы. І неабмежаваны час зарадкі. То есть ты можаш уключыцца і заражацца, колькі табе патрэбна. Зараз паспрабую ўсё гэта злучыць аўто з зарадкай. Моргаюць светладыёды, паказваюць, што ў нас усё добра. Зараз трэба сканіраваць нам гэты QR і пойдзе працаваць. Зрабіў усё, што трэба па прыкладанню, аплаціў, у сярэдзіне там хлопнуў кантактар і пайшла зарадка. Тут лічбаў ніякіх няма, каб паглядзець, што робіцца. Паглядзім у аўто. Тут кампутер нам паказвае, што зараз на 3-4% і да 80% ён будзе заражаць нам дастаткова доўга, 3 гадзіны 20 хвілін. Ну і гэты малы, 1,5. Вось такія справы. Зараз у нас ідзе 9,5, 10 кілават пачынаецца. Пакуль аўто зараджаецца, можна больш паглядзець на гэты кабель. Гэты кабель ён у нас 5 на 2,5 і 2 сігнальных драты. Тут ідзе нават не 2, а 1 сігнальны провод, каб машына шапталася з зарадкай. І ён дазваляе нам гэтаму аўто браць па 3 фазам 11 кілават максімальны, што цалкам адпавядае. Даўжыня яго, я хачу сказаць, метраў, не метраў, а роўна 7 метраў. Ён такі яркі, каб быў заўважны заўсёды. І зроблены ён у Нямецчыне. Побач гэта ў нас для кітайскіх машын GBT. Некаторыя кітайскія машыны, яны могуць браць 22 кілавата, па 7 кілават на кожную фазу. Плотна, шчыльна закрыта ўсё. Вось тут. І гэта адна з самых такіх вядомых вытворцаў, адзін з самых вядомых Geocido. І кабель да яго ідзе, але кабель, калі паглядзець, ён тут максімум метры 4, мабыць, не болей. Метры 4, не болей. Таму не вельмі зручна, бывае альбо занята, альбо якая машына стаіць на зарадцы, не пад'ехаць добра. Гэтага будзе не хапаць. Але некаторыя кітайцы ўсё ж такі могуць ухапіць, як і заяўлена, 22 кілаваты. Ну, гэта каманду дае машына, колькі кілават яна можа усмактаць. Ну, а нас зарадка сунецца. Ось за 40 хвілін нам машына на такой хуткасці зараджэння взяла 8 кілават. Так, 8 кілават. І гэта добра. Зараз мы спыняемся. Поедем далей. Ну, не бяды. Трэба, каб быў такі кабель пры сабе, таму што ёсць розныя варыянты, ёсць розныя заправкі. Тут, дарэчы, інакш не заправіўся бы я на сваім аўто.